Ад 2011 года ў Варшаве дзейнічае беларускі дом з мэтай падтрымкі беларускіх сацыяльных ініцыятыў і грамадзянскай супольнасці ў іх імкненні да дэмакратычных пераменаў у Беларусі. Як польская няўрадавая арганізацыя «Беларускі дом» стаў найбуйнейшым цэнтрам беларускай супольнасці ў Варшаве і ключавым месцам падтрымкі для беларускай дыяспары ў Польшчы. Асаблівае значэнне дзейнасць беларускага дома набыла пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі ў 2020 годзе. Пратэсты супраць сфальсіфікаваных выбараў выклікалі хвалю рэпрэсій, што прывяло да росту колькасці людзей, якія былі вымушаныя пакінуць сваю краіну. Беларускі дом стаў прытулкам для ўсіх, хто шукаў бяспеку, актывістаў, журналістаў і простых грамадзян, якія шукалі бяспеку за межамі Беларусі. Варшава, дзякуючы добрым умовам для працы і жыцця, ператварылася ў цэнтр іх дзейнасці, а беларускі дом стаў першым месцам, дзе ім аказваюць падтрымку. Беларускі дом – гэта найбольш дасведчаная беларуская НДА, якая дзейнічае з тэрыторыі Польшчы з 2011 году. І калі ў траўні 2020 году у Мінску і іншых гарадах пачаліся першыя рэпрэсіі, першыя арышты, напрыклад, былі арыштаваныя Павел Северінец, Мікалай Статкевіч, мы разумелі, што гэта не закончыцца чымсьці добрым. Мы памяталі, як адбываліся папярэднія выбарчыя так званыя кампаніі і якія хвалі рэпрэсій закраналі Беларусь, беларускае грамадства. Мы не думалі, канешне, што гэта будуць настолькі варварскія рэпрэсіі, але ж вечарам 9 жніўня было зразумела, што нас чакае вялікая хваля эміграцыі з Беларусі, і мы былі падрыхтаваныя да этой эміграцыі. Таму што першыя ноткі вось гэтага палітычнага і грамадскага крызісу, які працягваецца дагэтуль, былі бачныя ўжо ў траўні 2020 году. Міліцыя! Міліцыя! У жніўні 2020 года, калі пачаліся мірныя пратэсты ў Беларусі, каманда беларускага дома зразумела, што трэба дзейнічаць, што трэба будзе дапамагаць. І на трэці дзень пасля выбараў, 12 жніўня, мы стварылі збор сродкаў на польскай платформе «Зжутка.пл». І дзякуючы салідарнасцю, якую аказалі тысячы палякаў, в асноўным гэта былі звычайныя людзі, якія кідалі хто па 100 злотых, хто па 10 злотых, нам атрымалася сабраць даволі вялікую суму. Гэта было каля 100 000 даляраў. Гэтыя сродкі ўсе пайшлі на дапамогу звычайным беларусам, якія выказалі свой пратэст у 2020 годзе і вымушаныя былі бегчы. І мы выдаткоўвалі гэта на медыцынскую дапамогу людзям, якія былі пацярпелі пасля збіцця на пратэстах, на псіхалагічную дапамогу, каб аказаць ім нейкую падтрымку. А таксама матэрыяльную дапамогу, каб яны маглі пачаць сваё жыццё тут у Польшчы. І мы таксама бачылі сярод тых, хто даваў гэтыя грошы на гэтую платформу, не толькі звычайных людзей, але там сярод іншых былі і палітыкі, якія асабіста далучыліся. Гэта былі такія палітычныя клубы, якія разам збіраліся і вырашалі, што мы павінны дапамагчы. І яны асабістыя грошы, не дзяржаўныя, а свае асабістыя грошы давалі на гэтую падтрымку у выглядзе збору ад беларускага дома. І мы пабачылі гэты давер. Гэта таксама было вельмі важна, што палякі аказалі давер нам, як няўрадавай арганізацыі беларускага дому, і што это было менавіта важна вельмі для нас. І дзякуючы тым кантактам, якія мы мелі з палітыкамі, з розных партыяў, польскімі палітыкамі, еўрапейскімі палітыкамі, мы пачалі розныя калабарацыі. Бо важна было не толькі непасрэдна дапамагаць рэпрэсаваным беларусам, але яшчэ трымаць павестку Беларусі на плаву, каб яна была у топе медыяў. І мы вельмі шмат давалі розныя інтэрв'ю і польскім медыям, еўрапейскім. Часам у 2020 годзе гэта было нон-стоп адны інтэрв'ю. Мы рабілі прэсавыя канферэнцыі, калі ў нашым офісе збіраліся медыа розных усяго свету. І такім чынам мы падтрымлівалі тэму, мы падтрымлівалі то, што Беларусь павінна быць у фокусе.
Для меня Белорусский дом – это не только безопасное место, куда можно прийти и сделать какое-то свое мероприятие, но я точно знаю, что Белорусский дом занимается и адвокацией интересов белорусов, которые вынужденно покинули свои дома и сейчас живут в Польше. Мне почему-то кажется, что Беларусь все больше и больше в серой зоне. И только благодаря работе с польскими политиками, с польским сеймом, постоянной адвокации, лоббированию белорусских интересов, белорусы чувствуют себя более-менее в Польше защищенными. Вопрос легализации – это, мне кажется, один из самых важных вопросов на самом деле. Только благодаря тому, что такие организации, как Белорусский дом, держат в повестке то, что происходит в Беларуси, нет вот этих каких-то депортаций, аннулирования ВНЖ, виз. То есть люди себя чувствуют более-менее в безопасности, выдыхают, могут построить свою жизнь заново. И это очень важно. И даже среди репрессированных белорусов, бывших политзаключенных, для них это самое важное – найти какую-то такую точку, место, где они могут выдохнуть и как-то начать строить свою разрушившуюся жизнь. И мне кажется, что мы живем, вот белорусы здесь, все еще только потому, что есть люди, которые постоянно говорят и говорят о том, что происходит у нас в стране, что нас не выкидывают из Польши, что мы можем платить налоги этой стране, приносить какие-то плюсы в эту страну. Беларускі дом актыўна і шырока распавядае пра палітычную сітуацыю ў Беларусі. Ён арганізуе грамадскія мерапрыемствы, семінары і дыскусіі, каб прыцягнуць увагу да парушэнняў правоў чалавека і палітычных рэпрэсій, якія сталі звычайнай з'явай. Супрацоўнічаючы з міжнароднымі СМІ і праваабарончымі арганізацыямі, беларускі дом узмацняе галасы беларускіх актывістаў і дысідэнтаў, дапамагаючы ім прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці. Адным з вынікам дзейнасці беларускага дома ў Польшчы была шырокая база напрацаваных кантактаў сярод польскіх журналістаў, польскіх экспертаў, прадстаўнікоў бізнеса і палітыкаў. І яшчэ ў траўні мы пачалі біць у званы і папярэджваць польскае грамадства пра тое, што нас чакае. 30 чэрвеня 2020 года мы правялі беспрэцэдэнтны вялікі марш салідарнасці з Беларусю. На цэнтральную вуліцу Варшавы выйшла больш за 3000 беларусаў. І пасля, чым бліжэй сітуацыя падыходзіла да выбараў, тым было больш зразумела, што нас чакае вялікая хваля рэпрэсій, што дыктатар і ў гэты раз не аддасць уладу, а зробіць все магчымае, каб застацца кіраўніком Беларусі, і калі трэба будзе страляць, ён будзе страляць. Таму мы працавалі з прадстаўнікамі польскіх эліт для таго, каб падрыхтаваць заканадаўчую і фінансавую глебу для прыняцця тут у Польшчы дзесятак тысяч беларусаў. І калі б не гэтая польская падтрымка, калі б не падтрымка і салідарнасць польскага грамадства, калі б не падтрымка польскай дзяржавы, на сённяшні дзень мы мелі б нашмат кроць большую лічбу беларускіх палітзняволеных у лукашэнкаўскіх турмах. Адвакацыйная праца, якой займаўся Беларускі дом ад 2020 года і займаецца зараз, не менш важная, чым непасрэдная дапамога палітычна рэпрэсаваным і падтрымка сем'яў палітвязняў. Таму мы будем працягваць гэта рабіць, пакуль Беларусь не стане свободной. И я слышу даже от украинских коллег, от русских даже вот коллег, о том, что как вам повезло, что есть вот кто-то, кто ходит по польским политикам и рассказывает, постоянно держит повестки. Это очень большая работа, если мы занимаемся адвокацией политзаключенных, и это огромная работа. А то, что касается вот интересов диаспоры, интересов белорусов, это еще больше работа. З моманту пачатку пратэстаў у Беларусі і шматлікіх сведчанняў рэпрэсій і жахаў Беларускі дом перанакіраваў значную частку сваёй дзейнасці на дапамогу пацярпелым.
Беларускі дом імкнецца да таго, каб кожны, хто ўцёк ад рэпрэсій, знайшоў у Польшчы бяспечнае месца і пачуццё супольнасці. Мы в першую чаргу прымалі заявкі, апрацоўвалі звароты ад людзей, которые прыязджалі з Беларусі ў той момант, вырашалі, чым ім можна дапамагчы. Прыходзілася рэагаваць вельмі хутка, часу не было, таму што людзі прыязджалі днём, ноччу, і ў працоўныя дні, і ў выхадныя, то бок. Асноўная праца была сустрэць гэтых людзей, зразумець, чым ім можна дапамагчы, якая дапамога патрэбна, і гэта ўжо арганізаваць. Гэта была праца 24/7. Мы дапамагалі знайсці людзям жытло, дапамагалі арганізаваць медыцынскую дапамогу, аплочвалі праезд, калі гэта было патрэбна, дапамагалі людзям з ежай, набывалі некаторым вопратку, арганізоўвалі для людзей юрыдычныя кансультацыі. То бок гэта быў цэлы комплекс дапамогі, который трэба было хутка, часта без досведу арганізаваць, бо ніхто ж не ведаў, ніхто не спадзяваўся, што раптам дзесяткі тысяч людзей будуць шукаць прытулку ў Польшчы. За апошнія 4 гады беларускі дом у Варшаве стаў адным з ключавых цэнтраў дапамогі для палітычна рэпрэсаваных беларусаў. Для аказання комплекснай падтрымкі арганізацыя супрацоўнічала з шырокім колам спецыялістаў. Выкладчыкамі польскай мовы, якія дапамагалі ў інтэграцыі, навучанні, дактарамі, што аказвалі медычную дапамогу, а таксама псіхолагамі, якія дапамагалі справіцца з псіхалагічнай траўмай і адаптавацца да новага жыцця. Адным з прыкладаў такой супрацы стала праца польскага псіхолага Зузаны Вуйцінскай на працягу 2021-2023 гадоў. Яна аказвала псіхалагічную падтрымку рэпрэсаваным беларусам, супрацоўнічаючы з беларускім домам. Ja od 2021 roku... Я з 2021 года прыкладна 2 гады ці крыху больш супрацоўнічала з беларускім домам і лічу, што вельмі важна яго існаванне у тым сэнсе, што ёсць беларусы і беларускі, якія прыехалі ў Польшчу раней і ўжо трохі ведаюць гэтую культуру. І яны з'яўляюцца лепшымі месцамі, ствараюць лепшыя месцы, якія дапамагаюць сваім суайчыннікам. Бо яны на самой справе прайшлі гэты шлях раней, таму адначасова ведаюць гэтую прымаючую культуру. Дзякуючы гэтаму яны могуць вельмі дапамагчы новым людзям, якія прыязджаюць, падтрымаць іх, лепш зразумець, бо самі мелі падобны досвед. Нават калі яны не перажылі рэпрэсій, то прыезд у новую краіну заўсёды звязаны з многімі новымі, нечаканымі і часам страшнымі сітуацыямі. Таму я лічу, што існаванне такіх арганізацый, якія дапамагаюць сваім суайчыннікам знайсці сябе ў новай краіне, з'яўляецца надзвычайна важным. У жніўні 2020 года малады польскі журналіст Кацпер Сініцкі адправіўся ў Менск, каб асабіста асвятляць падзеі, звязаныя з выбарамі ў Беларусі. Ён хацеў убачыць і зразумець, што адбываецца ў краіне, якая апынулася ў эпіцэнтры сусветнай увагі. Аднак яго журналісцкая місія хутка ператварылася ў драматычнае выпрабаванне. Кацпера затрымалі, збілі і кінулі за краты ў жодзінскай турме. Пасля вызвалення і вяртання ў Польшчу гэты вопыт не зламаў яго, а наадварот стаў паваротным момантам. Кацпер далучыўся да каманды беларускага дома, каб дапамагаць палітычна рэпрэсаваным беларусам, якія ў той час масава вымушаны былі ўцякаць ад пераследу ў Польшчу. Сваю асабістую трагедыю ён ператварыў у моцную матывацыю падтрымліваць іншых у барацьбе за свабоду і правы чалавека. На другі дзён пасля таго, як я павярнуўся, я прыняў удзел у мітынгу ў Варшаве перад палацам культуры і навукі, дзе мяне запросіў дэпутат Міхал Шчэрба, і там мы пазнаёміліся з камандай беларускага дома, і з гэтага часу мы потым пачалі супрацоўніцтва, і я стаў каардынатарам праграмы дапамогі рэпрэсаваным беларусам. Тады ж толькі першыя дні былі пасля пратэсту, толькі ўсё яшчэ насамрэч вось гэты вельмі момент, калі затрымлівалі ўсіх гэты тысячы людзей, яны толькі вызваляліся, а нейкія не вызваляліся, але гэта быў момент, калі было гэта патрэбна рабіць. І вось
праз тое, што ў мяне быў такі досвед, я, канешне, пагадзіўся на гэту прапанову і хацеў быць уключаны ў гэты працэс і хацеў дапамагаць людзям, які былі ў такой жа сітуацыі, як я. Я разумеў, наколькі гэта быў жахлівы досвед і што тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта вельмі жахліва і пра гэта трэба распавядаць і гэтым людзям дапамагаць. Важна было ў першую чаргу чалавека выслухаць, бо людзі расказвалі страшныя гісторыі. Трэба было прапусціць гэта праз сябе і хутка аператыўна зразумець, як чалавеку дапамагчы. Вось. Вся каманда беларускага дома разумела, што акрамя нас на той момант гэтага не зробіць ніхто. Гэта быў такі вельмі таксама цяжкі досвед працы з гэтымі людзьмі, але я разумеў, што гэта важліва і так доўга, як гэта было патрэбна, я быў і стараўся дапамагаць. Мы знаходзіліся ў Варшаве, мы мелі нейкія кантакты, мы мелі нейкія магчымасці і з'явіўся момант, вельмі важны момант, у который мы проста абавязаныя былі гэтыя свае магчымасці выкарыстаць. Таму мы звярнуліся да сваіх партнёраў, да сваіх сяброў, папрасілі дапамогі, пачалі арганізоўваць гэтыя, сустракаць першых людзей, которые прыязджалі ў Варшаву, і ўжо там пайшло сарафаннае радыё. Беларускі дом на той момант быў хіба адзінай арганізацыяй у Польшчы, которая займалася дапамогай беларусаў пасля выбараў. Ясна, што пазней там пачаліся з'яўляцца іншыя ініцыятывы, але менавіта першыя рэпрэсаваныя, яны звярталіся менавіта да нас. Вось. І яшчэ раз падкрэслю, што важна было ўмець чалавека выслухаць і мець ідэі, як гэтым людзям дапамагчы. Мне здалося, што ў нас без досведа нават у першыя месяцы нават атрымалася добра даволі. Co było największym problemem tej grupy osób, z którymi pracowałam, tych Białorusinów, którzy... Што было самай вялікай праблемай гэтай групы людзей, з якімі я працавала, тых беларусаў, якія ўцякалі, складана адназначна сказаць. Нельга сказаць, што гэта быў нейкі адзін канкрэтны выклік, аднак некалькі рэчаў, безумоўна, вылучаліся на першы план. Адзін з ключавых элементаў – гэта пакіданне роднага дому і таго, што чалавек, які будаваў усё сваё жыццё і марыў пра сваю будучыню ў сваёй краіне, раптам быў вымушаны ўцякаць. З другога боку, вельмі часта праблемай таксама было пачуццё віны. Калі чалавек будаваў тут, у Польшчы, бяспечнае жыццё, ён пачынаў адчуваць сябе вінаватым перад сваімі блізкімі, якія былі вымушаны заставацца і праходзіць праз рэпрэсіі, ад якіх ён сам уцёк. Гэта пачуццё віны было велізарнай ношай. Думаю, што нават 80% людзей, з якімі я працавала, змагаліся з гэтай праблемай. Былі таксама людзі, якія мелі траўматычныя ўспаміны, а нават посттраўматычны стрэсавы сіндром, звязаны з знаходжаннем у турме або пераследам і пагрозамі з боку спецслужбаў. Гэтыя ўспаміны вярталіся ў снах і ў розных сітуацыях. Дзякуючы нашым кантактам з польскімі палітыкамі, у нас атрымалася за гэтыя 4 гады арганізаваць розныя цікавыя калабарацыі, каб прыцягнуць увагу да пытанняў палітычных зняволеных у Беларусі і рэпрэсій, якія масава працягваюцца ў Беларусі. Былі такія мерапрыемствы, як, напрыклад, арганізацыя выставы, прысвечанай Алесю Біляцкаму ў Еўрапарламенце ў калабарацыі з польскім еўрадэпутатам Анджэем Халіцкім. Пасля, праз некалькі месяцаў, мы арганізавалі такую ж самую выставу, толькі ўжо на польскай мове у польскім сенаце пры падтрымцы спікеркі сенату Малгажаці Кідавай-Блонскай і Гжегожа Схітыны, польскага палітыка. Таксама, напрыклад, падпісванне калядных лістоў у польскім парламенце з дэпутаткай Малгажатай Гасевскай. Арганізацыя харытатыўнага футбольнага матча, прысвечанай палітычным зняволеным у Беларусі, там, дзе мы збіралі грошы і асвятлялі гэта для польскіх СМІ у супрацы з дэпутатам Робертам Тышкевічам. Таксама арганізацыя фотавыставы напрыканцы 2020 года пра мірныя пратэсты ў Менску, якую мы арганізавалі і адкрылі разам з мэрам горада Варшавы Рафалам Часкоўскім. У партнёрстве з ініцыятывай «Палітвязанка» беларускаму дому ўдалося арганізаваць сотні пасылак у беларускія турмы. Пасылкі нагадваюць зняволеным, што за сценамі турмаў ёсць людзі, якія пра іх памятаюць і клапоцяцца.
Падтрымка палітвязняў – гэта спосаб захоўваць сувязь з тымі, хто пазбаўлены свабоды і пра захаванне чалавечай годнасці зняволеных. Пасылкі не толькі палягчаюць іх жыццё, але і перадаюць адчуванне салідарнасці і падтрымкі. Гэта дае зняволеным сілы і веру, што іх барацьба не застанецца незаўважанай. Тюремная передача для белорусской тюрьмы – это очень дорого. Я знаю случаи, когда люди берут даже кредиты. То есть это в среднем 250-300 евро. При зарплатах белорусских это достаточно неподъемные суммы. Если у сидельца все хорошо и нет каких-то нарушений, то передача нужна через каждые 3 месяца. Поэтому благодаря Белорусскому дому нам удалось закрыть потребности в передачах около 100 политзаключенным белорусским. Это просто огромная сумма, огромная помощь. И самое важное, что 100 – это не просто число. Это жизнь 100 людей, жизнь и качество жизни. Хорошая передача – это разгрузка семьи, потому что в заключении первое, что испытывает сиделец, политзаключенная, например, женщина, если у нее есть особенно дети, это чувство вины. Чувство вины, что семье приходится искать деньги, семье приходится как-то обеспечивать. То есть она постоянно, женщина себя чувствует виноват в том, что с ней произошло. Гэтыя такія арганізацыі, як Беларускі дом, вельмі важлівыя для беларускага грамадства, калі беларусы не могуць разлічваць на сваю дзяржаву. Важліва было падтрымліваць, і гэта добра, што Польшча і іншыя дзяржавы падтрымлівалі Беларускі дом і іншыя беларускія арганізацыі. І вось праз гэтую праграму я сам быў удзельнікам і каардынатарам, памятаю, і ці, як мы пісалі лісты ў дзяржаўныя установы, каб лаб'яваць пытанне дапамогі беларусам, каб дапамагчы ў прававым пытанням, каб людзі маглі атрымліваць гуманітарныя візы, пасля працаваць на іх аснове ў Польшчы, каб усялякія праграмы дзяржаўныя былі таксама спрямаваны на падтрымку беларускага грамадства. Праграма Каліноўскага і іншыя вельмі патрэбныя ініцыятывы. Гэта ўсё вось такімі арганізацыямі, як Беларускі дом, лабівалася і мела вялікае значэнне для таго, каб гэтыя сотні тысяч беларусаў, якія з'ехалі з Беларусі і знайшлі свае бяспечныя месцы і прытулак у Польшчы, каб яны маглі тут неяк асэнсаваць сябе ў новым месцы і пачаць жыць па-новаму і неяк спрыяць пераменам у Беларусі, наколькі гэта магчыма ў гэтых жорсткіх умовах. Беларускі дом у Варшаве вядомы арганізацыяй мерапрыемстваў для інтэграцыі, якія дапамагаюць беларусам лягчэй адаптавацца да жыцця ў Польшчы. У 2021 годзе ягоная праца была адзначана на высокім узроўні. Беларускі дом атрымаў польскі Оскар у галіне правоў чалавека. Прэстыжную польскую прэмію імя Верхоўнага камісара ААН па правах чалавека Сержу Віейра ды Меллу. За апошнія 4 гады Беларускі дом правёў больш за 300 мерапрыемстваў, якія сталі платформай для згуртавання і падтрымкі беларускай супольнасці. Сярод іх культурныя выставы, сямейныя пікнікі, майстар-класы, сустрэчы для адаптацыі, канцэрты беларускіх музыкаў, футбольныя матчы ў падтрымку палітвязняў, курсы польскай мовы, лекцыі, дэбаты, трэнінгі для незалежных медыа, семінары па медыяпісьменнасці, моладзевыя абмены ў рамках еўрапейскай праграмы Erasmus+, а таксама канферэнцыі і брыфінгі для журналістаў. Чаще всего политзаключенные, бывшие политзаключенные, репрессированные едут в Польшу, потому что здесь проще с легализацией. И здесь легализация такая, что если ты получаешь дополнительную защиту, тебе ее не аннулируют за один день, как мы видим, что происходит в той же Литве, например. И много кто из Литвы приезжает в Польшу. Поэтому образовалось такое сообщество между людьми, потому что кто-то в камерах досидел друг с другом. То есть это такое сарафанное радио, которое тоже хорошо работает. И когда у нас удалось первую посылку сделать,
тут же стали люди обращаться, говорить. Важно еще сказать, что это были не только посылки передачи тюремные, это была еще и помощь бывшим политзаключенным, которые здесь находятся. И я помню хорошо, мы сделали совместно с Белорусским домом пресс-конференцию ко Дню политвязня, и мы пригласили бывших политзаключенных. И женщины таким образом узнали о Белорусском доме, и они стали друг другу передавать, что тут в Белорусском доме могут помочь, могут там еще что-то, могут подсказать. То есть для них это стало каким-то безопасным пространством общения и помощи. Вельмі вялікую падзяку все ж таки трэба перадаць палякам, польскаму народу, і не толькі у асобе польскай дзяржавы, ураду, міністраў і кіраўнікоў фондаў, которые ў той момант адгукнуліся з дапамогай. Гэта была велічэзная салідарнасць ад простых людзей нават. Бо куды б мы не ездзілі, заўсёды і ў крамах нават, там стаіш у бедронцы некай ці ў Ашане з дзесяткам кошыкаў прадуктаў, прадаўцы пыталіся, што у вас там за мерапрыемства такое. Мы распавядалі, людзі падтрымлівалі, людзі давалі там пару дзесяткаў злотых у кішэні. Мы распавядалі, што набываем прадукты для, напрыклад, сем'яў у лагеру цукачоў. Мы набывалі нейкія лекі, вітаміны для дзяцей. Мы замаўлялі, і нават зніжкі былі пазней у інтэрнэт-крамах, дзе набывалі вопратку, абутак. Мы тэлефанавалі, часта там некага памеру не было, ці што, размаўлялі з менеджерамі. Яны даведваліся, што куды гэтыя рэчы пайдуць, і спрабавалі нам дапамагчы. Давалі нейкія купоны там са зніжкамі і так далей. Вось, адчувалася падтрымка на кожным кроку, на кожным узроўні. Вось, это вельмі важна. І беларусы на той момант, не толькі мы, а нават тыя, хто прыязджаў, яны адчувалі гэта. Для іх у Польшчы было комфортна. Вось, і за гэта вялікая падзяка польскаму народу. Калі казаць пра 2020 год, то беларусы вельмі ўдзячны ўраду Матэўша Маравецкага за яго хуткую рэакцыю, за арганізацыю праграмы «Салідарнай для Беларусі», за гуманітарныя візы, які былі арганізаваны для рэпрэсаваных беларусаў, за магчымасць легальна працаваць у Польшчы, за міжнародную абарону, за палітычныя прытулкі, за ўсю тую дапамогу, якая была тады аказана беларусам, дзякуючы чаму яны маглі выехаць і працягваць сваё жыццё тут, а не быць катаванымі у лукашэнкаўскіх турмах. Польская дзяржава і польскае грамадства стала для многіх дзесяткаў тысяч беларусаў другім домам, месцам, дзе яны могуць працягваць жыць, выхоўваць дзяцей, працягваць сваю адукацыю і працягваць сваё змаганне за дэмакратычную і незалежную Беларусь. І мы ўдзячныя Польшчы за гэтыя магчымасці, за тое, што можам працягваць нашу грамадскую, палітычную дзейнасць, а таксама за тое, што з тэрыторыі Польшчы могуць дзейнічаць незалежныя СМІ, такія як Нехта, як Радыёрацыя, і дзякуючы дзейнасці і працы якім беларускае грамадства дагэтуль падтрымлівае незалежную Украіну і падтрымлівае курс беларускага грамадства да дэмакратычнай і незалежнай Беларусі без дыктатуры і без аўтарытарызма. 2020 год паказаў, што для беларусаў важная еўрапейскія каштоўнасці, свабода, дэмакратыя, свабода слова. І менавіта таму наша будучыня у Еўрапейскім Саюзе, таму што мы, беларусы, мы еўрапейцы. Беларускі дом у Варшаве гэта не арганізацыя, а сімвал надзеі, які аб'ядноўвае беларусаў у іх імкненні да свабоды і незалежнасці. На працягу апошніх гадоў беларускі дом стаў прыкладам супольнай падтрымкі і нязломнай веры ў лепшую будучыню. Ён аказвае дапамогу палітычна рэпрэсаваным, іх сем'ям і тым, хто вымушаны быў пачынаць жыццё нанова ў Польшчы. Гэтыя намаганні сталі надзейнай апорай для многіх беларусаў. Гэты фільм нагадвае, што нават у найцяжэйшыя часы салідарнасці падтрымка могуць стаць крыніцай сілы. Аб'яднаныя агульнымі каштоўнасцямі, беларусы працягваюць будаваць новае жыццё, захоўваючы сваю веру і імкненне да свабоды. Разам мы крочым да свабоднай і незалежнай Беларусі.